Вітаю, гэта навіны на Белсаце і коротка пра галоўнае на гэтую гадзіну. Урад будзе весці барацьбу з бяздзетнымі парамі. Пра гэта заявіла старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова. Паводле чыноўніцы цяпер беларусам навязваюць, цытата, неўласцівую для нашага народу навабонную культуру child-free, што негатыўна ўплывае на дэмаграфічную сітуацыю ў краіне. И мы все понимаем, что здесь даже не материальные стимулы в большей степени влияют на принятие решения о том, чтобы родился ребенок в семье. А, наверное, это действительно идет из семьи, то, о чем говорили наши молодые коллеги из молодежного совета, что надо больше говорить о семейных ценностях и прививать это ребенку с детства. Насколько ценно сегодня иметь большую семью или тех людей, которые рядом с тобой. Паводле Качановай у краіне створаная маштабная сістэма дапамогі сем'ям, якія пастанавілі мець дзіця. Гэта дэкрэтны адпачынак да 3 гадоў, выплата матэрыяльных дапамог, сямейнага капіталу, а таксама прыярытэтнае права на жытло. Вучні шматдзетных сем'яў маюць ільготнае ці бясплатнае харчаванне ў школах, зніжкі на аплату падручнікаў. А пры паступленні ў ВНУ першакурснікі з такіх сем'яў атрымліваюць месцы ў інтэрнаце ў прыярытэтным парадку. У Беларусі падрыхтавалі пляцоўкі для арэшніку. Расійскія ракетныя комплексы даставіць у нашу краіну не пазней да канца года. Пра гэта ў эфіры праўладнага тэлебачання заявіў дзяржаўны сакратар Савету бяспекі Александр Вальфович. У сваю чаргу Менск плануе адправіць у Маскву пэўную колькасць машынаў, на якія усталююць арэшнік. Паводле Вальфовіча тэхніку вырабілі на беларускіх прадпрыемствах вайскова-прамысловага комплексу. Імаверна гаворка пра менскі завод колавых цягачоў. Менавіта там адбываецца вытворчасць шасі для расійскай зброі. Прадпрыемства застаецца пад санкцыямі ЗША, Японіі і шэрагу краінаў еўразвязу. Міжнародны камітэт расследавання катавання ў Беларусі назваў 3 супрацоўнікаў губазіку, датычных да рэпрэсій супраць мірнага насельніцтва. Гэта Александр Алекса, Валер Высоцкі і Іван Тарасік. Усе яны працуюць у 3-м управленні губазіку. Адзначаецца, што сілавікі асабліва жорстка затрымлівалі, а пазней ужывалі гвалт і катаванні ў дачыненні беларусаў. Паводле аўтараў дакладу, дзеянні Алексы, Высоцкага і Тарасіка трапляюць пад катэгорыю злачынстваў супраць чалавечнасці, а таму сілавікі мусяць панесці крымінальную адказнасць. Згода спыніць удары па энергетычнай інфраструктуры і абмяняцца палонамі з Украінай. У Крамлі і Белым доме апавялі сваё бачанне вынікаў тэлефонных перамоваў Дональда Трампа з Владзімірам Пуціным. Прэсавая служба расійскага прэзідэнта зазначыла, што Пуцін пагадзіўся з прапановаю Трампа пра спыненне на 30 дзён удараў па энергетычнай інфраструктуры Украіны. Ды быццам бы адразу даў такую каманду сваім вайскоўцам. У Крамлі таксама анансавалі абмен палонамі ў фармаце 175 на 175 і перадачу Украіне больш як 20 цяжкапараненых байцоў ЗСУ. Што датычыць прапанову поўнага 30-дзённага спынення агню, то расійскі бок, як сцвярджаецца, выставіў умову спынення заходняй вайсковай дапамогі і перадачы выведных звестак Кіеву, а таксама спынення Украіны ў мабілізацыі. Дональд Трамп у сваю чаргу адмаўляе, што такія умовы ад Пуціна ўвогуле гучалі. Не, мы не казалі пра дапамогу. Насамрэч, мы на агул не гаварылі пра дапамогу. Мы гаварылі пра шмат рэчаў, але дапамога ніколі не абмяркоўвалася. Адмысловы прадстаўнік Трампа Стыў Уіткаф апавёў, што наступныя перамовы амерыканскай і расійскай дэлегацыю адбудуцца ў нядзелю ў Саудаўскай Аравіі. Украінскі прэзідэнт Уладзімір Зяленскі ў сваю чаргу заявіў, што гатовы абмеркаваць з Трампам вынікі перамоваў, але не верыць у гатовасць Пуціна спыніць агонь. Амаль адразу пасля тэлефоннай размовы Трампа з Пуціним расійскае войска распачало чарговую масаваную атаку па Ўкраіне. Пад ударам ракетаў і БПЛА апынуліся і аб'екты цывільнай інфраструктуры. Згодна з інфармацыяй паветраных сілаў Украіны, для начнога удару расійцы задзейнічалі 2 балістычныя ракеты «Іскандер», 4 ракеты комплексаў С-300 і 145 беспілотнікаў. Збіць ці нейтралізаваць пры дапамозе сродкаў радыэлектроннай барацьбы ўдалося 128 дронаў. У выніку атакі ў Сумскай вобласці пашкоджаны 2 медычныя ўстановы. У Кіеўскай вобласці непадалёк Бучы удар прыйшоўся па прыватных будынках. У выніку падзення дрона на Харкаўшчыне пацярпелі 4 асобы. Захочваю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама далучацца да праграмы «Аб'ектыў на Белсаце» о 20:00. Я на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.